У Гомелі амаль 10 гадоў працуе унікальны спартыўны цэнтр для асаблівых спартсменаў. Новаўвядзенні, якія з'явіліся ва ўстанове за кошт сродкаў рэгіянальнага бюджэту і спонсарскай падтрымкі прадпрыемстваў і арганізацый, за апошнія гады значна палепшылі умовы для наведвальнікаў установы. Напрыклад, на ўваходзе ў цэнтр устанавілі інтэрактыўны экран з галасавым памочнікам, які дапамагае даведацца, як людзі з абмежаванымі магчымасцямі могуць далучыцца да заняткаў па розных напрамках. Акрамя таго, у кожнага памяшкання зараз ёсць мнемаасхемы, дапоўненыя шрыфтам Брайля. Плануецца, што летам паблізу з цэнтрам абсталююць інклюзіўную пляцоўку, дзе спортам змогуць займацца, у тым ліку людзі з інваліднасцю. Станоўчыя гамельчане оценили модернизацию детячего бассейна. Мы пришли в бассейн первый раз, когда нам было почти 4 месяца. Занимаемся 3 года. Очень довольны нашим тренером и условиями, потому что мы научились плавать на спине, на животе. Ходим 2 раза в неделю. Очень хорошая закалка для организма. Пошли в детский садик и не болели. Не берем больничных. Довольны всем и условиями, и прекрасным видом спорта. Надеемся дальше связать нашу жизнь с плаванием. Инструктор по плаванию центра Мария Сафронова поделилась, что детячая чаша бассейна карыстаецца попытам. Заняться спортом тут можа кожны ахвочы.